24 год выбараў. Больш за тое, гэта самы багаты на электаральныя працэсы год у гісторыі чалавецтва. Выбары адбудуцца адразу ў 64 краінах свету, а на выбарчыя ўчасткі пойдзе аж 4 мільярды чалавек. Магчыма, нас усіх чакае шмат пераменаў. Аднак, каб дадаць стабільнасці ў гэты дынамічны свет, існуюць выбары, дзе статыстычная верагоднасць таго, што ўсё застанецца па-ранейшаму, значна перавышае верагоднасць пераменаў. Выбары ў аўтарытарных краінах. Сёння мы будзем разбірацца, навошта наогул аўтакратам патрэбныя гэтыя самыя выбары, ці ёсць сэнс у іх удзельнічаць і як часта такія выбары могуць прападнесці дыктатарам сюрпрызы. З вами Даніла Лаўрэцкі, і вы на канале Моладзевага блоку. Выбары ў недэмакратычных рэжымах – гэта перыяд турбулентнасці сістэмы і яе праверкі на трываласць. Так, абранне на 6-й тэрмін запар і фальсіфікацыі выбараў могуць стаць трыгерам для пратэстаў і аб'яднання апазіцыі. Тым не менш, нават рэжымы, якія не спрабуюць сімуляваць дэмакратыю, працягваюць выбары праводзіць. Ось у Паўночнай Карэі ў 2019 годзе народ абраў дэпутатаў парламента. Бюлетэнь, праўда, прапаноўвала выбаршчыкам толькі аднаго кандыдата, і ад іх патрабавалася толькі апусціць яе ў урну. Але гэта ўжо нюансы. Дык навошта ж аўтарытарныя рэжымы ўсё яшчэ бяруць на сябе рызыкі і вытрачаюць велізарныя грошы на сімуляцыю электаральных працэсаў? Чаму, напрыклад, Лукашэнкі не правесці яшчэ адзін рэферэндум па зменах у Канстытуцыю і проста не распусціць парламент і аб'явіць сябе манархам? Розныя палітолагі ўжо задаваліся такім пытаннем і прыйшлі да высновы, што выбары дапамагаюць рэжымам заставацца на плаву даўжэй. Аўтарытарныя рэжымы з некалькімі палітычнымі партыямі і выбарамі хаця б раз на 6 гадоў у сярэднім трымаліся на 11 гадоў больш аўтакратыі, дзе не было ні выбараў, ні шматпартыйнасці. Чаму так адбываецца? Першае і, мабыць, галоўнае – гэта праверка ўласнай сістэмы на лаяльнасць. Увесь працэс выбараў – гэта спроба пераканацца, што старшыні выбарчых камісій напішуць патрэбныя лічбы, а партыі вылучыць правільных кандыдатаў і на бюджэтных прадпрыемствах забяспечыць дастатковую яўку. Менавіта таму пасля выбараў можна часта назіраць кадравыя перастаноўкі наверсе. Замену рэктараў ВНУ і іншыя дзеянні, якія могуць падацца істэрыкай напалоханага рэжыму, але насамрэч з'яўляюцца метадычным выбудоўваннем максімальна падкантрольнага асяроддзя. Вряд ли нам удастся достичь... Игорь Викторович, это вы мне задачу ставите? Нет, это то, что это мы уже прошли. Акрамя праверкі сістэмшчыкаў на лаяльнасць, выбары служаць яшчэ адной мэце. Тое, што акадэмікі называюць кааптацыяй у структуры рэжыму, а група Наутылус Помпілус кругавой парукай. Папросту павязаць усіх у фальсіфікацыях, парушэннях закону і прадухіліць рызыку дэзерцірства. Для стабільных аўтарытарных рэжымаў выбары – гэта таксама момант дэманстрацыі сваёй сілы і, так мовіць, пераатэстацыя статусу кво. Прыхільнікі пераконваюцца ў непарушнасці сістэмы, а праціўнікам транслюецца, што іх меншасць і спробы нешта змяніць правядуць у іх у лепшым выпадку ў нікуды, а ў горшым – за краты. А калі са стабільнасцю рэжыму ўсё не так гладка, то на аснове таго, што адбываецца ў грамадстве пасля выбараў, можна атрымаць інфармацыю о патэнцыйных пагрозах, бо вялікая праблема аўтакратыі – гэта неадэкватнасць інфармацыі. Мы вводим вводные такие, к которым сотрудники где-то не готовы. Ведь предугадать, что может произойти, мы не знаем. Мы видели 2020 год. Были такие варианты, где мы даже не могли подумать, что, например, нападение может быть на избирательную комиссию, на сотрудника органов внутренних дел. Праз бан незалежнай сацыялогіі, перагібы на месцах і страх перад кіраўніком, нават сярод яго найбліжэйшых падначаленых, інфармацыя аб рэальным узроўні падтрымкі і настроях у грамадстве часта невядомая наогул нікому. Менавіта таму нават праз 3 гады пасля выбараў мы бачым, як у Беларусі закрываюць прабелы ў ідэалагізацыі студэнтаў і школьнікаў, дэманізуюць калектыўны захад, змагаюцца з тэлеграмам і яшчэ па-ўсялякаму намагаюцца прадухіліць паўтарэнне 2020-га. Ну і нарэшце выбары заўсёды з'яўляюцца прыладай легітымацыі кіраўніка ў вачах яго уласных, набліжаных і міжнародных актараў.
Нават калі міжнародная супольнасць прызнае выбары непразрыстымі ці несумленнымі, сам факт іх наяўнасці мае ролю. У кіраўніцтвах да правядзення выбараў АБСЕ ёсць паказчык, які называецца права на выбары. Таму нават калі выбары праводзяцца ў краіне з парушэннямі і неадпаведнасцямі міжнародным стандартам, сам факт іх правядзення адлюстроўваецца ў адзнакі як частка агульнага палітычнага кантэксту. Ох уж гэтае знакамітае міжнароднае права. Заўсёды працуе. Окей, што і навошта аўтакраты робяць падчас выбараў і пасля, здаецца зразумелым. Але што рабіць, калі фіча змяняльнасць улады праз сумленныя выбары не завезена? Гнятлівы, але цвярозы адказ без сілавых сцэнароў прымусіць нелегітымную ўладу сысці адразу пасля выбараў амаль немагчыма. Так, стоп, пачакайце. З іншага боку, гэтая выснова не азначае, што негвалтоўныя рэвалюцыі не працуюць і што пратэставаць без гатоўнасці ўзяць у рукі зброю не мае сэнсу. Давайте разберемся ў дэталях і на прыкладах. Выпадкі дэмакратызацыі па мірным сцэнары ў гісторыі ёсць, і для іх існуе спецыяльны тэрмін – перакульныя выбары або электаральная рэвалюцыя. Блізкімі прыкладамі могуць быць рэвалюцыя ружаў у Грузіі, пасля якой да ўлады прыйшоў Саакашвілі, парламенцкія выбары ў Арменіі 2018 і ў Малдове 2009. Яшчэ як мінімум першы ўкраінскі майдан. Але ніводны з вядомых прыкладаў не ўключае краіну нават блізкую да Беларусі па ўзроўню аўтарытарызму. Большасць кейсаў перакульваючых выбараў расказваюць часцей не пра аўтарытарныя, а гібрыдныя рэжымы. Пра Беларусь жа вы і так все ведаеце, але варта адзначыць, што ў рэйтынгу дэмакратыі мы упэўнена лідуем з канца і зараз займаем 153 месца са 167 у спісе. У выпадку рэвалюцыі ружаў у Грузіі тагачаснага прэзідэнта, напрыклад, не падтрымала войска і паліцыя, якую ён заклікаў на дапамогу пасля захопу будынку парламента апазіцыі. А ў Беларусі на ўнутраны раскол у сілавых структурах разлічваць не даводзяцца, ва ўсялякім выпадку зараз. Прыклады перакульных выбараў – гэта далёка не адзіныя выпадкі паспяховых мірных рэвалюцый у гісторыі. Проста большасць з іх праходзіла доўгі шлях, дзе выбары былі толькі першым ці аднім з першых трыгераў для наступнай народнай актывізацыі. Узгадаем нават польскі рух «Салідарнасць», які дзейнічаў амаль 10 год, большасць з якіх падпольна. Так, рабочым «Салідарнасці» ўдалося дабіцца поспехаў у пачатку 80-х, і так сфармаваць магутны прафсаюз было, напэўна, складана. А што больш важна, гэта пасадзейнічала акумуляцыі вакол сябе велізарнай народнай падтрымцы. Але нават гэтага не хапіла для імкненнага звяржэння рэжыму. Усе грамадзянскія намаганні, а менавіта забастоўкі, акцыі, плакаты, лістоўкі, падпольныя медыа, нефармальная асвета спрацавалі толькі праз 9 гадоў у момант так званага акна магчымасцяў, а менавіта паслаблення савецкай улады. Таму грамадству нескончанай рэвалюцыі не трэба ўпадаць у апатыю і лічыць дзеянні, якія самі па сабе здаюцца няздольнымі супрацьстаяць сістэме, бессэнсоўнымі. Каб скарыстацца акном магчымасцяў, калі яно з'явіцца, трэба выкарыстоўваць любы палітычны трыгер, каб качаць мышцы грамадзянскага дзеяння. І вось выбары і з'яўляюцца такім трыгерам, таму што дазваляюць актывістам будаваць і ўзмацняць сувязі і грамадзянскія структуры, а маладым людзям далучацца да палітыкі, праваабарончым арганізацыям звяртаць увагу на тое, што адбываецца ў краіне. Дык якія стратэгіі можа выкарыстоўваць апазіцыя на выбарах, якія дакладна сфальсіфікуюць? Можна вылучыць 4 варыянты, якія часцей за ўсё прапануе пратэснае галасаванне. Галасаванне за, галасаванне супраць, байкот і сапсаванне бюлетэня. Галасаванне за прадугледжвае вельмі моцнага кандыдата ад апазіцыі. Найбольшых вынікаў атрымліваецца дабіцца, калі кандыдат адзіны, тады апазіцыйныя галасы не раскідваюцца паміж шэрагам кандыдатаў. Вядома, звычайна кампаніі з адзіным кандыдатам найбольш здольныя мабілізаваць людзей. Аднак не кожныя выбары такі кандыдат альбо кандыдатка з'яўляюцца на палітычнай арэне. За галасаванне супраць звычайна агітуюць, калі адзінага кандыдата не знайшлося, а кансалідаваць апазіцыйныя галасы ўсё роўна трэба. Напрыклад, разумнае галасаванне каманды Навальнага супраць адзінай Расіі.
Галоўная ідэя была ў тым, каб на парламенцкіх выбарах прагаласаваць за таго кандыдата, які мае больш за ўсё шансаў перамагчы кандыдата ад адзінай Расіі. Калі праводзіць аналогію, ў Беларусі на гэтых парламенцкіх выбарах можна прапанаваць галасаваць за любога кандыдата, акрамя Белай Русі. Гайдукевич вместе с нами, Гайдукевич каждом из нас, либерал железными крылами, нам поможет трудный час. Разумнае галасаванне паказала ўражальныя поспехі на муніцыпальных выбарах у 2019 годзе. Манаполія адзінай Расіі знізілася аж на 15% у параўнанні з выбарамі 2014. Напэўна, самая дыскусійная форма выбарнага пратэсту, але зноў жа такі, гледзячы з якога боку паглядзець, ўсё ж такі, гэта байкот. Галоўныя аргументы за – гэта адмова легітымізацыі рэжыму і зніжэнне яўкі. І абодва гэтыя аргументы маюць пад сабой логіку. Адсутнасць супрацоўніцтва дазваляе не гуляць па заведама пройгрышных правілах рэжыму, а паказчыкі яўкі на выбарах у аўтакратыях амаль такія ж уплывовыя, як і самі вынікі галасавання. Але ёсць у байкоту відавочны мінус – татальная пасіўнасць гэтага дзеяння, а дакладней яго адсутнасць. У аўтарытарных краінах дэпалітызацыя грамадства – адна з галоўных задач рэжыму, і байкот добра з гэтай задачай спраўляецца. Без хоць і невялікага, але ўсё ж такі актыўнага дзеяння, дзе трэба нешта зрабіць і не ўстрымацца, людзі не адчуваюць сваю датычнасць, не дапамагае гэта ні асабістай матывацыі, ні грамадскай мабілізацыі. Лучше сходить и оставить свое мнение. В любом случае, неправомерные действия какие-то могут совершить. Когда ты сам что-то сделаешь, ты уже будешь спокоен, чем за тебя кто-то это сделает. І, канечне, прыкладаў паспяховага байкоту на агульнанацыянальным узроўні амаль няма. Але ён можа спрацаваць на больш нізкіх узроўнях, напрыклад, выбараў на ролю прафсаюзнага лідара ці кіраўніка партыі і ў спалучэнні, напрыклад, з забастоўкамі. Гэта даволі добрае спалучэнне, зноў ж такі ў тэорыі. Сапсаванне бюлетэня агулам пераследуе тыя ж мэты, што і галасаванне супраць. Аб'яднанне ўсіх супернікаў улады вакол аднаго варыянту, калі непраўладнай ініцыятывы няма. Гэты варыянт, само сабой, выйграе ў байкоту праактыўнасцю самога дзеяння, а таксама тым, што ў тэорыі ваш голас складаней скрасці, чым калі вы не прыйшлі. Сапсаваць бюлетэнь таксама можа быць аптымальным варыянтам, напрыклад, для бюджэтнікаў, якіх сагналі на ўчасткі і яны проста не могуць адмовіцца. Акрамя непасрэдных маніпуляцый з бюлетэнем, пратэснае галасаванне таксама можа суправаджацца акцыямі, закліканымі паказаць колькасць нязгодных з прадвызначаным вынікам выбараў. Як белыя бранзалеты ў жніўні 20-га ці прапанова ўсім нязгодным з цяперашнім рэжымам прыйсці галасаваць у адзін дзень у вызначаны час. У любым выпадку, усе гэтыя стратэгіі не з'яўляюцца універсальнымі і патрабуюць у першую чаргу высокай арганізацыі апаненту ўлады, каб даць хоць нейкі эфект. Альбо вялікую народную кансалідацыю, але гэта вельмі невыміральны і на самой справе, я б сказаў, нават абстрактны паказчык. На сённяшні дзень складана сказаць, якая з стратэгій больш эфектыўная, і, напэўна, ні адна з іх не паставіць канец аўтарытарызму, вось так, адзін раз і назаўсёды. Байкот не прымусіць дыктатара знервацца і сказаць «я сыходжу». А я, ваш покорный слуга, должен уйти на скромную должность императора Беларуси. А права на бюлетень, напэўна, сама па сабе не зробіць рэвалюцыю. Як напэўна, дакладна не зробіць. Большасць негвалтоўных спосабаў супраціву не маюць дакладных індыкатараў для вымярэння паспяховасці паасобку. Але затое гэта сістэмнае і сталае намаганні, калі яны менавіта сістэмныя і сталыя, даюць надзею на вынік у доўгатэрміновай перспектыве. Даследаванні дэманструюць, што краіны, у якіх праводзіліся негвалтоўныя пратэсныя кампаніі, мелі прыкладна ў 10 разоў большую верагоднасць пераходу да дэмакратыі на працягу 5гадовага тэрміну. Таму застаецца спрабаваць выбіраць, якіх мер патрабуе той ці іншы момант часу. Гледачам жа можам параіць думаць самастойна, прымаць рашэнні не толькі сэрцам, але і галавой. Але праз сэрца ўсё ж такі таксама варта не забываць. На сёння ў нас усё.
Дзякуй за прагляд і не забывайцеся падпісацца, паставіць лайк, пакінуць каментар. Нам вельмі патрэбны ваш удзел, бо алгарытмы Ютуба сапраўды дрэнна індексуюць беларускамоўны контент. У гэтым выпадку, калі ласка, думайце сэрцам. Ну і, напэўна, галавой таксама, таму што вы павінны быць зацікаўленымі ў тым, каб прасоўваўся добры адукацыйны контент у беларускай прасторы. У каментарах, дарэчы, можете пакінуць сваё меркаванне наконт таго, што я тут нагаварыў, ці можа нават прапанаваць сваю унікальную стратэгію таго, што можна рабіць на выбарах у аўтарытарных краінах. Вось прям там пішыце, мы дазваляем усе каментары, нават негатыўныя, свабода слова, ўсё такое. І да сустрэчы ў наступным відэа.